Кніга Лявіт, раздзел 5. Калі якая душа пачуе голас праклінаючага і будзе сведкам таго, што ён або бачыў, або даведаўся, ды калі не выявіць гэтага, то правініцца, або калі якая душа дакранецца чаго нячыстага, трупа, звера нячыстага, або жывёлы, або паўзуна, але яму гэта не будзе вядома, то будзе ён нячыстым і правініцца. Або калі нехта дакранецца некай нячыстасці чалавечай, якой колючай рэчы нячыстай, дзеля якой мог апаганіцца, і яму гэта будзе невядома, а потым даведаецца, што паддасца ён праступку. Або калі душа прысягне, гаворачы лёгкадумна вуснамі на ліха або на дабро, то як бывае, што чалавек легкадумна прысягае, і гэта будзе скрыта ад яго, але потым ён зразумее, то паддасца ён праступку. Дык калі хто правініўся ў адной з гэтых рэчаў, хай прызнаецца ў сваім граху. І хай прынясе ён Господу ў ахвяру за грэх свой, якім зграшыў, авечку са статка, або казу, як ахвяру за грэх, і ачысціць яго святар ад граху яго. Калі хто не зможа ахвяраваць авечку, хай складзе ў ахвяру за праступак 2 туркавак або 2 маладых галубоў Господу, аднаго ў ахвяру за грэх, а другого на цэласпаленне. Хай прынясе іх да святара, які першага складзе ў ахвяру за грэх і надлобіць яму галаву пры карку, але не аддзеліць. Пасля пакропіць крывёй яго сцяну ахвярніка, а рэшту крыві вылье на падножа яго. Гэта вось ахвяра за грэх. Другога голуба хай складзе ён у ахвяру цэласпалення, як звычайна бывае, так ачысціць яго святар ад граху яго, якім ён правініўся, і ён будзе яму адпушчаны. Калі б рука яго не знайшла 2 туркавак або 2 маладых галубоў, хай прынясе 10-ю частку эфы пшанічнай мукі ў ахвяру за грэх. Хай не палівае яе алеем, ды хай не кладзе на яе кадзіла, бо гэта ахвяра за грэх. І прынясе яе да святара, а той возьме з гэтага поўную жменю, як памятную частку, і спаліць на ахвярніку у агнявую ахвяру Господу. Гэта ахвяра за грэх. Так ачысціць яго святар ад граху яго, якім ён зграшыў супраць аднаго з тых прыказанняў, і будзе літасцівы Господ. Застаўшуюся частку возьме святар як ахвяру з ежы. Вось што сказаў Господ Майсею. Калі хто спракудзіцца і зграшыць праз памылку і прысвойваючы сабе рэчы, што пасвячоны Господу, хай за віну сваю са свайго статка авечак прынясе Господу агня без заганы па цане 2 сікляў срэбра паводле вагі святыні як ахвяру за грэх. І за тую страту, якую учыніў, хай аддасць і дадасць да таго 5-ю частку вартасці, ды аддасць гэта святару, а святар ачысціць яго ахвярай ягняці, і грэх будзе яму адпушчаны. Калі душа зграшыць праз нявагу і ўчыніць штосьці з таго, што забаронена законам Господа, ды абвінавачаная ў граху панясе сваё злачынства. Хай прынясе да святара агня без заганы са статка па сваім ацаненні у ахвяру за грэх. Тады святар ачысціць яго ад праступка, якога несвядома дапусціўся, і будзе ён яму адпушчаны. Гэта ахвяра за праступак. Правініўся ён перад Господам.